Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Ганна Панцялеева і Дзмітрый Карась. Самыя цікавыя падзеі ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме узгадаем, як краіна адзначыла Дзень народнага адзінства. Убачым, што прадставілі сталічныя установы культуры з нагоды маладога дзяржаўнага свята. Акунемся ў атмасферу трэцяга Мінскага міжнароднага фестывалю цыркавога мастацтва. Далучымся да дыялогавай пляцоўкі беларусаў замежжа, што завіталі ў нашу краіну на творчую стажыроўку. Пагартаем патэтычны дзённік памяці ў Вялікім тэатры Беларусі. Даведаемся пра праекты, што рыхтуе да свайго 80-гадовага юбілею Брэсцкі абласны драматычны тэатр. Завітаем на прэм'еру спектакля «Белыя росы» ў Новы драматычны тэатр. І гэта не ўсе тэмы выпуску. Заставайцеся з намі. Беларусь на гэтым тыдні адзначыла Дзень народнага адзінства. Свята прымеркавана да гадавіны пачатку вызваленчага паходу Чырвонай арміі ў заходнюю Беларусь у 1939 годзе, у выніку якога падзелены па ўмовах Рыжскай мірнай дамовы беларускі народ уз'яднаўся. З нагоды знакавай даты ў краіне прайшоў шэраг тэматычных мерапрыемстваў. Свае праекты да свята падрыхтавалі не толькі ў культурных установах краіны. Падарунак усёй краіне да Дня народнага адзінства зрабіла і Белтэлерадыёкампанія. Спіс тэлеканалаў папоўніў першы ў гісторыі айчынны тэлеканал навін кругласутачнага вяшчання. Стартавала 17 верасня і рэспубліканская акцыя «Марафон адзінства». У найбліжэйшыя месяцы яна пройдзе ва ўсіх абласных і буйных раённых гарадах. А распачаў яе патрыятычны форум і канцэрт пад слоганам «Калі мы адзіныя». Свае таленты на 15-тысячнай сталічнай Мінскай арэне прадэманстравалі больш за 3000 беларускіх артыстаў. Чарговы раз мастацтва стала адлюстраваннем гістарычнай памяці, талентаў міру, стварэння і спадчыны. Публіцы прапанавалі яркія вакальныя, харэаграфічныя і драматургічныя нумары ад лепшых артыстаў. На сцэне выступілі таленты з розных куткоў нашай краіны. Сярод іх удзельнікі рэспубліканскага фестывалю «Беларусь моя песня», які прайшоў па ініцыятыве прэзідэнта ў Палацы Рэспублікі і сабраў лепшыя творчыя сілы з усіх рэгіёнаў. Убачыць канцэртныя праграмы мерапрыемства рэспубліканскай акцыі «Марафон адзінства» можна на тэлеканале «Беларусь-3». Сачыце за эфірам. Атмасфера свята панавала і напярэдадні знакавай даты. Так у Мінскім гарадскім палацы культуры зладзілі ўрачысты сход і канцэрт. Нацыянальны каларыт там увасобілі праз аркестравыя музычныя кампазіцыі, якія сустракалі наведвальнікаў нават у фае. Са сцэны гучалі словы віншаванняў ад старшынь Мінгарвыканкама і Савета Рэспублікі, якія падкрэслілі асаблівы статус свята ў цяперашні час. Гэтая ж тэма працягнулася і ў выступленнях артыстаў. Идея праздника – это символы единства, символы, рожденные народом, нашими людьми, которые складываются в любимое и дорогое слово «Беларусь». И, конечно же, в этом празднике мы проходим очень интересный пролог, такой содержательный, исторический, в котором отображаются события 20-30-х годов 20-го столетия. Урачыстая праграма прайшла пад слоганам «Адзінства ў імя Беларусі». Жыхарам сталіцы была прадстаўлена палітра з амаль двух дзясяткаў нумароў, сярод якіх пластычныя, харэаграфічныя, вакальныя і эстрадныя імпрэзы. Усё шоу было падзеленае на тэматычныя блокі. Першы быў прысвечаны патрыятычным пачуццям беларусаў. У гэтай частцы святочнага вечара прагучала прэм'ера песні Жанет пад назвай «Якое шчасце быць дома». Хотелось именно на этот праздник подарить песню, предложить эту премьеру. Песня о родном, о самом, ну, там текста, какое счастье быть дома, такое родное здесь все, и люди, и песни, любимые места, здесь счастье, здесь любовь, и здесь самое главное, моя сила. И сердце мое здесь будет жить всегда. Падчас канцэртнай праграмы на мове выканальніцкага мастацтва таксама была адлюстравана і гістарычная тэматыка. Тут свой талент прадставілі творчыя калектывы ваеннай акадэміі і ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Зелёный, да клён кудрявый, да раскудрявый снов. Да свята далучыліся і юныя творцы. У Нацыянальным мастацкім музеі на гэтым тыдні разгарнулася выстава работ па выніках рэспубліканскага конкурсу «Вобраз радзімы любімай». Праект знаёміць наведвальнікаў з калейдаскопам творчасці мастакоў-пачаткоўцаў з усіх рэгіёнаў ва ўзросце ад 10 до 22 гадоў. Очень часто участники обращались к изображению архитектурного наследия Беларуси. Это многочисленные прекрасные храмы и дворцы, история которых исчисляется веками. А также Есть работы, которые представляют собой даже, можно сказать, полноценные портреты каких-либо наших белорусских исторических деятелей. Любоў да радзімы ў работах школьнікаў і студэнтаў прадэманстравана і праз элементы нацыянальнай культуры. Сярод іх традыцыйны жаночы строй, у які апрануты гераіні палотнаў, а таксама народныя рамёствы, якімі яны заняты. Яшчэ адным вобразам, што адлюстраваў патрыятычныя пачуцці, сталі вясковыя матывы. Праз выявы жывёл удзельнікі конкурсу перадалі сімвалічнае ўвасабленне радзімы карміцелькі. Праз вясковыя краявіды аўтары работ прадставілі мінчанам і родныя мясціны. Удивительно, как ребенок, кажется, этому участнику, ну, не так уж много лет, 14, и он внезапно видит родину в окне своего родного дома. Пусть это не такой уж величественный прямо сюжет, не, опять же, какой-нибудь храм или просто многообразие наших достопримечательностей, но что-то такое очень простое и абсолютно очаровательное. Творы мастацтва на тэму ўз'яднання Заходняй Беларусі і БССР прадставілі і ў мультыпраекце Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі пад назвай «Назаўжды разам». У выставачнай зале можна ўбачыць жывапіс, графіку і скульптуру знакамітых айчынных аўтараў. Тут жа прэзентуецца і калекцыя дакументальных экспанатаў, сярод якіх копіі дэкларацый і лістовак, фотаархіў і перыёдыка, што адлюстроўвае падзеі восені 1939 года. Сведка вераснёўскіх падзей 1939 года беларускі паэт Максім Танк пазней казаў, што ніякім зводкам, рэляцыям, пазнейшым сведчанням гісторыкаў не пад сілу перадаць той энтузіязм і радасць, з якімі працоўныя Заходняй Беларусі сустракалі вестку аб уз'яднанні. Пераканацца ў гэтым можна, наведаўшы выставачны праект «Беларусь адзіная», што на гэтым культурным тыдні прадставілі ў Нацыянальным гістарычным музеі. У яго аснове фотадакументы, гістарычныя матэрыялы, якія характарызуюць час, калі існавалі Заходняя і Усходняя Беларусь і калі адбывалася іх уз'яднанне. Увазе наведвальнікаў і экспанаты, якія дэманструюцца ўпершыню. Так, в частности, мы видим знамя Белорусской Советской Социалистической Республики, которое никогда не было официально утверждено. Дело в том, что в Советском Союзе существовала традиция. При смене Конституции происходили изменения в госсимволике. В частности, больше всего изменений касалось нашего герба. И в данном гербе надписи на двух языках, вместо четырех, которые были всегда до этого. И также впервые появляются цветки льна. Напярэдадні Раства Прасвятой Багародзіцы, якое праваслаўныя вернікі адзначылі учора, упаўнаважаны па справах рэлігіі і нацыянальнасцей ва ўрачыстай абстаноўцы перадаў рэгістрацыйныя дакументы мітрапаліту Мінскаму і Заслаўскаму Веніяміну, патрыяршаму экзарху ўсяе Беларусі. Беларуская праваслаўная царква першым з рэспубліканскіх рэлігійных аб'яднанняў завяршыла рэгістрацыю дакументаў згодна закону Рэспублікі Беларусь аб змяненні законаў па пытаннях дзейнасці рэлігійных арганізацый. Падчас сустрэчы былі абмеркаваны актуальныя пытанні дзейнасці і перспектыўныя планы па далейшым развіцці дзяржаўна-царкоўнага супрацоўніцтва. Мы взаимодействуем по различным направлениям жизни нашего общества, и эта сфера взаимодействия охватывает от самых маленьких граждан нашего Отечества, от детей и завершает людьми уже почтенного возраста. Запрос времени сегодняшнего. Легенды сусветных манежаў, узыходзячыя зоркі і самае маштабнае шоу пад купалам найстарэйшага цырка краіны. Мінск на гэтым культурным тыдні стаў месцам прыцягнення для ўсіх аматараў відовішчнага мастацтва. Да 65-годдзя Беларускага дзяржаўнага цырка на манежы трэці Мінскі міжнародны фестываль цыркавога мастацтва. Цягам 4 дзён сваё майстэрства ад акрабатыкі і жангліравання да дрэсуры і клоунады тут дэманструюць 82 артысты з 17 краін. Сёння апошні дзень форуму. Завершыць яго вялікі гала-канцэрт з удзелам пераможцаў. Акунемся ў атмасферу магіі і мы і пазнаёмімся з удзельнікамі адной з самых чаканых падзей года. Менавіта такую ўзнагароду атрымае сёлетні пераможца трэцяга Мінскага міжнароднага фестывалю цыркавога мастацтва. Зазірнем і мы ў гэтую чароўную атмасферу капялюшыка. Фестываль сабраў лепшыя цыркавыя трупы і выканаўцаў з розных краін, ад Францыі да Аўстраліі, Бразіліі і Эфіопіі. Удзельнікі ўражваюць не толькі майстэрствам, але і інавацыйнымі падыходамі ў цыркавым мастацтве. Тут сустракаюцца традыцыі і сучаснасць, класіка і новыя формы. Белорусская делегация представлена достаточно широко. Ну, начну с артистов, пожалуй. То есть четыре номера, то есть по два в каждой программе. Два номера воздушные, воздушные гимнасты. Вообще надо сказать, что наш цирк, он славится своими воздушными номерами, а также дрессированные пони, то есть свобода лошадей, такие поняшки. Абсолютно новая версия программы, очень интересная. За кожным бліскучым нумарам стаіць каласальная праца, трэніроўкі і падрыхтоўка. Тут кожны рух адточаны да аўтаматызму, бо ў цырку дробязяў не бывае. I just go through what I'm about to do in my Я head. проста пракручваю ў галаве тое, што збіраюся зрабіць. Акрамя таго, калі ў мяне ёсць нейкія змены падчас шоу, я люблю уяўляць гэта ў галаве, каб нічога не ўпусціць. На пілоне самае складанае ведаць, куды глядзець, таму што пілон таксама круглы. Усё круглае, таму калі на мяне свецяць агні, вельмі складана нешта ўбачыць вакол. Мне няма на што глядзець, але я ведаю, куды Everything is глядзець. round. Віртуознае ўменне ўтрымліваць раўнавагу ў незвычайным становішчы прадэманстраваў на мінскай арэне эквілібрыст з Італіі. Артыст цыркавой дынастыі ў трэцім пакаленні не першы раз наведвае беларускую сталіцу. Падыходзіць адказна да кожнага выступлення, якое рэпеціруе гадзінамі. Prepare on the every single step. Я рыхтую ўсё па крокам. Спачатку, напрыклад, на зямлі, пасля на руках у партнёра, напрыклад, у бацькі ці сястры. А потым, калі я адчуваю сябе упэўнена, я адтачваю сваё майстэрства на апорах, з якімі выступаю зараз. And then Кожны з удзельнікаў гатовы здзівіць публіку унікальнымі нумарамі, якія часта балансуюць на мяжы магчымага. Ад ілюзіяністаў да акрабатаў цырк паказвае, што мастацтва не ведае межаў, як не ведае і абмежаванняў па адлегласці. 13 з паловай тысяч кіламетраў пераадолела артыстка з Аўстраліі, каб выступіць на нашым фестывалі. This festival I'm doing a На гэтым фестывалі я прадстаўляю каўчук са скрыпкай. Зараз я гэта аб'яднала ў адзін нумар. Дагэтуль я проста рабіла гімнастычнае прадстаўленне 3-4 разы, але вырашыла аб'яднаць два маіх захапленні. Ідэя нумара была складанай, і мне падаецца, што гледачы не разумеюць яе. Яны думаюць, што я імітую ігру на скрыпцы, але на самой справе я раблю гэта. Прадэманстраваў сваё майстэрства ў Мінску жанглёр з Аргенціны, артыст цырка ў другім пакаленні. Яго бацькі гастралююць па Лацінскай Амерыцы, а ён у свае 19 год паспеў папрацаваць на манежах Бразіліі, Еўропы і Расіі. Жангліраванне — гэта яго запал, з якім ён не развітваецца, нават у сне. Sí, el malabares es un número muy complicado porque Жангліраванне — гэта вельмі складаны від спорту. Бо колькі б ты не трэніраваўся, колькі б не рэпеціраваў, заўсёды знойдзецца момант, калі ты правалішся. І гэта, як бы мовіць, вы можете трэніравацца колькі заўгодна, але гэта ніколі не будзе ідэальна. Вам заўсёды прыйдзецца крыху удасканальвацца, каб дасягнуць сваіх мэт. І гэта добра, што даводзіцца шмат рэпеціраваць, але нельга рэпеціраваць занадта шмат, інакш галава ўзарвецца. Demasiado, sino Цырк — гэта не проста мастацтва, гэта вечная магія, якая з кожным годам толькі расце. Хула-хуп быў у модзе ў 60 і артыстка цырка ў сёмым пакаленні Вікторыя Буглеён вельмі хацела асучасніць гэтую дысцыпліну. Яна асвоіла яе даволі хутка і здолела стварыць рамантычную атмасферу. So I first training when I was 18. Упершыню я пачала трэніравацца, калі мне было 18, пасля школы. І я займалася 3 гады. Нумар, з якім я выступаю, ствараўся на працягу года. Потым я пачала працаваць у Цырк дэ Хавер. Мая сям'я валодае цыркам у Парыжы, і я з'яўляюся яго сёмым пакаленнем. Мы вялікая сям'я. Мы стараемся мець добры цырк, захоўваць традыцыі. І кожны год робім новае шоу. І, канешне ж, які цырк без клоунаў? Яны ствараюць атмасферу сапраўднага свята. На фестывалі кожны нумар выклікае буру апладысментаў і захопленыя крыкі, асабліва, калі ты працуеш з жывёламі. Я с детства очень люблю собак, вообще животных, все время с ними. И поэтому, когда у меня вот мы были долгое время там на гастролях в Китае, и там нельзя было собаку, поэтому мы когда вернулись из Китая, я завела сразу пять собак, чтобы наверняка, и потом уже стала думать, что с ними делать. И вот в процессе родился вначале один номер, они у меня вообще участвуют еще и в моих репризах, в клоунадах, и вот сейчас уже пришла такая идея сделать. полноценный номер с собаками, но чтобы он был оригинальный. На мінскай арэне сустрэліся найлепшыя артысты самых папулярных жанраў з усяго свету. Эквілібрысты, ілюзіяністы, акрабаты, клоуны, дрэсіроўшчыкі і жанглёры прадэманстравалі апошнія дасягненні навукі здзіўляць і захапляць. Отрадно, что мы все-таки здесь проводим у нас, и люди с удовольствием приехали к нам. Вот. И я думаю, что вот этот вот уровень программы, который состоит из двух частей А и Б, в каждой части по 16 номеров. Можете себе представить, 16, когда обычная программа где-то 10-11. Тут 16 номеров в одной, 16 будет в другой. Ну, почему так? Потому что мы хотели показать все жанры, вот, циркового искусства, и нам это удалось. Завершыцца фестываль урачыстым узнагароджаннем лепшых артыстаў і гала-канцэртам пераможцаў. А сустрэцца з яго прызёрамі і лаўрэатамі можна будзе ў новай праграме «Трыумф», якая пройдзе ў Беларускім дзяржаўным цырку з 28 верасня па 1 снежня. Прыехалі на гэтым культурным тыдні ў Мінск і суайчыннікі з розных куткоў свету. Кіраўнікі замежных беларускіх аматарскіх калектываў мастацкай творчасці і кіраўнікі грамадскіх арганізацый беларусаў замежжа завіталі ў нашу краіну на творчую стажыроўку. У праграме такіх сустрэч, якія ладзяцца з 2016 года Рэспубліканскім цэнтрам нацыянальных культур, майстар-класы рамеснікаў, танцавальныя і вакальныя ўрокі, размовы са спецыялістамі і носьбітамі традыцый. Вясной да нас прыязджалі майстры, якія займаюцца дэкаратыўна-мастацкай творчасцю. А гэтым разам мерапрыемства было накіравана на паглыбленае вывучэнне вакальнага мастацтва. А ў лістападзе адбудзецца харэаграфічная стажыроўка. Удзельнікам прапанавалі майстар-класы па выкананні беларускіх народных песень, працу з каляндарна-абрадавымі спеўнымі традыцыямі, аўтэнтычным песенным фальклорам і яго сучаснай апрацоўкай. Они настолько впитывают все, что им предлагают на мастер-классах, на посещениях таких серьезных учреждений культуры и профессиональных коллективов. Они занимались и с преподавателями из хора Титовича, выезжали в регион и работали с коллективами, которые поют аутентичные песни, с детскими коллективами, которые сохраняют белорусский фольклор. Все это они впитывают в себя, чтобы потом, приехав в страну своего проживания, ретранслировать на свои коллективы. Заключным мерапрыемствам стала дыялогавая пляцоўка з удзелам міністра культуры Рэспублікі Беларусь Анатолем Маркевічам у Дзяржаўным музеі гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Многие коллеги, кто приехал из-за рубежа, они или давно были в Беларуси, а отдельные вообще не были, поэтому для них очень много нового, познавательного, и мы стараемся их не разочаровать, потому что делимся лучшим. А вообще у нас все лучшее, у нас страна лучшая. Наведалі ўдзельнікі творчай стажыроўкі і Вялікі тэатр Беларусі. Там для гасцей прайшоў майстар-клас па сцэнічным выкананні беларускіх народных песень. А сёння Вялікі тэатр Беларусі ладзіць прэм'еру творчага праекта «Патэтычны дзённік памяці», рэалізаванага за кошт сродкаў Фонду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь па падтрымцы культуры і мастацтва. Гэта складаная маштабная пастаноўка, якая расказвае пра падзеі 40-х гадоў 20 стагоддзя і іх сувязь з сучаснасцю на мове тэатральнага мастацтва. Белтэлерадыёкампанія правядзе здымкі спектакля, тэлеверсію якога 13 кастрычніка можна будзе ўбачыць на тэлеканале «Беларусь 3». Сродкамі вакалу, харэаграфіі і музыкі ўвазе наведвальнікаў прадстаўлена беларуская хроніка Вялікай Айчыннай вайны праз гісторыю самой культурнай установы. Стужку гісторыі вырашылі паказаць праз кантрасты. Эфектная імпрэза распачынаецца з сімвалічнага звароту да мінулага. Оно так и называлось у нас в первой версии вокально-хореографическое представление. Это слово имеет очень много для нас значений. Представление как наше собственное представление об этой теме. Представление как некое театральное событие, которое обладает очень большим количеством метафор и каких-то очень важных идей. Сюжэт у творчым праекце з'яўляецца ў большай ступені толькі агульнай канвой для ўсіх сцэн. Гістарычныя эпізоды, што дэманструюцца гледачам, своеасаблівыя ўспышкі з успамінаў. Адным з першых такіх урыўкаў становіцца падрыхтоўка калектыву тады яшчэ проста тэатра оперы і балета да дэкады беларускай культуры ў Маскве. Атмасферу 1939 года дапамаглі ўзнавіць аўтэнтычныя касцюмы таго часу. Для стварэння сцэнічных вобразаў майстры швейнага цэху спецыяльна звярнуліся да нацыянальных ткацкіх тэхналогій. Усяго ж для герояў патэтычнага дзённіка памяці было адшыта каля 400 камплектаў адзення. Весь этот период, начиная уже даже с 1939 года, с мирного времени, с театра, который начал свою работу в этом здании, и как это все резко оборвалось, и это будет. Поэтому это посвящено и началу войны, и Брестской крепости, и геноциду, и концлагерям. Не менш каларытнай атрымалася і музычная палітра. Партытура першай прэм'еры новага сезона Вялікага тэатра — сінтэз сачыненняў айчынных аўтараў 20 і 21 стагоддзяў. Гэта і любімыя многімі песні, і часткі твораў, якія гучалі ўсяго некалькі разоў. Сярод апошніх сцэна з оперы «Сцежкаю жыцця» Генрыха Вагнера і эпізод са знакамітай пастаноўкі «Альпійская балада» Яўгена Глебава. Сабраў шэдэўры разам Алег Хадоска, чыя творчасць таксама прадстаўлена ў патэтычным дзённіку памяці. Это совершенно новый язык, современный, гармонический. Да, у него есть произведение «Кровавый берег», который написано на тему концлагерей, которые были в Беларуси. Ну, страшные вещи, когда у маленьких детей просто практически выкачивают всю кровь. За 1,5 гадзіны шляхам памяці пройдуць ад Брэсцкай крэпасці да Перамогі усе калектывы Вялікага тэатра Беларусі. Пластычны тэкст стварыў Ігар Клуб. У рухі артыстаў галоўны балетмайстар упісаў глыбокі псіхалагізм. Адной з самых эмацыйна напружаных стаў эпізод «Крывавы бераг». Речь в этом фрагменте о матерях, которые во время войны потеряли детей. Дети в этой сцене присутствуют в виде какой-то такого прообраза неких душ, когда уже слезы не текут, когда голоса нет передать то горе, которое сидит внутри, и это такие обезволенные тела. Асноўнай крыніцай для напісання свайго патэтычнага дзённіка калектыў абраў сапраўдныя гісторыі. Ажылі на сцэне вобразы артыстаў з трупы 1939 года, напрыклад, вобраз Ларысы Александроўскай. Яго адлюстравала Анастасія Масквіна. Для ўвасаблення ж удзельнікаў ваенных падзей творчая група звярнулася да дакументальнай спадчыны. Это образ собирательный. В любом случае, этот человек, начальник штаба, это не могла быть простая фигура. Это фигура монолитная. Патэтычна атрымалася і сцэнаграфія. Вывучаныя старонкі дзённікаў з архіваў музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны ператварыліся ў маштабныя дэкарацыі. Тут жа ўвасобілася і беларускае ваяўленчае мастацтва, прысвечанае падзеям 40-х гадоў мінулага стагоддзя. Былі створаны каўшы, стаўшыя сімвалам разбурэнняў. У наступны раз спектакль пакажуць на сцэне установы 27 верасня, а 5 кастрычніка яго прадставяць у Брэсцкай крэпасці. Брэст заўсёды быў тэатральным горадам, дзе першыя тэатральныя трупы дзейнічалі яшчэ ў сярэдзіне 16 стагоддзя. Зараз тут працуе два тэатры: абласны драматычны і лялечны. А штогод на пачатку верасня сюды з'язджаюцца аматары Мельпамены з усяго свету на міжнародны тэатральны фестываль «Белая вежа». Асноўным месцам яго правядзення з'яўляецца абласны драматычны тэатр, які вядзе свой адлік з 1944 года. Пра праекты, што падрыхтаваў калектыў да свайго 80-годдзя, легендарныя спектаклі і міжнароднае супрацоўніцтва ў наступнай размове. Вера, здравствуйте. Здравствуйте. Брестский академический рождался дважды. Зрительный зал был перестроен со спортивного, а первые актеры ведут свою историю даже от самого Станиславского. Чем еще знаменательна история театра? Действительно, мы свою историю считаем от 1944 года, однако был впервые открыт в 1940 году. Та труппа, которая начинала работать в 1940 году, это были ученики Тарханова. Они приехали в Брест из Москвы. Первым спектаклем был спектакль «Любовь Яровая». Но они, к сожалению, очень недолго проработали в Бресте, потому что из-за войны попал Брест в оккупацию. Но там еще интереснее получилось, что во время того, как пришли в Брест фашисты, получается, что наша труппа была на гастролях в Пинске, а в нашем театре был на гастролях театр мускомедии из Минска. И на весь период оккупации, получается, они продолжали играть до того самого момента, как в здание нашего театра не попала бомба. К самому финалу войны театр был в совершенно разбитом состоянии. Однако руководство города решило, что все-таки нашему городу театр очень нужен, поэтому сразу после войны началась реконструкция. Когда здание начали отстраивать, наши артисты приехали, новая труппа, из Москвы тоже. На этот раз ученики Готовцева. Их обучали ученики Станиславского. Поэтому можно сказать, что да, мы унаследовали определенным образом вот эту русскую школу театра от души, который играет. Они мало того, что готовили сразу спектакли, чтобы приехать не с пустыми руками в новое здание, они также учили белорусский язык, потому что они знали, что они едут в другую республику. И пока здание восстанавливалось после 1944 года, наши артисты играли в разных зданиях, в разных клубах, в том числе они играли в здании театральных мастерских. Всесоюзную славу Брестскому театру принес спектакль «Брестская крепость». Его можно назвать и визитной карточкой коллектива. Этот спектакль был поставлен в 1953 году по пьесе Константина Губаревича. Уникальная абсолютно пьеса, первая, посвященная вот этой вот трагедии, тому великому трагическому моменту в истории нашего города. Многие люди, которые тогда играли в спектакле, они помнили эти события. И многие даже знали определенных героев, которых Губаревич в пьесе поменял имена, но на кого он отсылался, люди узнавали. Это было очень важно, потому что приходили же на спектакли родные тех, кто защищал Брестскую крепость. Один мальчик, отец которого был защитником Брестской крепости и который погиб, ходил на эти спектакли раз за разом, чтобы увидеть своего папу в одном из персонажей. Это очень трогательный момент. Спектакль прошел более 600 раз, держался в репертуаре нашего театра почти 30 лет. Но самый такой знаковый момент в жизни этого спектакля, можно сказать, это гастроли нашего театра в Кремлевском театре в Москве. И там сцена очень большая. Она гораздо больше, чем сцена Брестского театра. Это очень тяжело, когда спектакль переносится в новую среду, которая ему не подходит. Но наши артисты замечательно справились. Спектакль произвел огромное впечатление. И тоже сохранились воспоминания, что после того, как спектакль прошел, вышли матери защитников Брестской крепости и поклонились артистам благодарность за такой спектакль. В городе всего два театра – драматический и кукольный. Какая творческая ответственность стоит перед коллективом? Это правда, потому что вот Брест театральный в этом году открыли арт-объект у нас в городе, как раз рядом с нашим театром. То есть наш город как такая небольшая театральная столица. И действительно театров только два. Долгое время вообще был только один, наш драматический. Но потом из него, можно сказать, родилась труппа кукольного театра. Еще одна визитная карточка Бреста и также вашего театра – это Международный театральный форум «Белая вежа». В чем была уникальность создания его и какие сейчас традиции продолжаются? Это был форум, один из первых такого масштаба, который появился в нашей республике. На данный момент он является старейшим форумом в нашей республике, который продолжает свою деятельность. Он был открыт в 1996 году благодаря деятельности нашего сейчас художественного руководителя, а тогда еще и генерального директора Козака Александра Александровича. Назван он «Белая вежа» в честь исторической постройки «Белая вежа», которая у нас рядом в Брестской области находится. И первые открытия проходили вот прямо при ней. Александр Александрович был очень целеустремлен. Он хотел как можно больше стран охватить. Уже у нас практически весь мир перебывал. Если говорить об особенности этого фестиваля, то, что мы делаем упор на разнообразие. У нас редко бывает какая-то определенная ограничивающая тема. Мы часто выбираем тему, например, как в этом году, классики, но мы не ограничиваем в жанрах коллективы. Мы принимаем и кукольные коллективы, драматические коллективы, танцевальные, музыкальные, площадные коллективы. И у нас и национальные коллективы, которые играют абсолютно постановки по своей истории или в собственной национальной эстетике. И у нас есть и коллективы, которые играют современную драму, абсолютно, которая находится на пике поисков, которые вот сейчас сформулируют новый театральный язык. У нас есть и детские коллективы, у нас есть и спектакли для взрослых, поэтому наша визитная карточка – это именно разнообразие. Как развивает театр международное сотрудничество? На данный момент у нас активнее всего идет сотрудничество с нашими русскими коллегами. Например, Союз театральных деятелей Российской Федерации. Из последнего, что мы создали в сотрудничестве с СТД, это спектакль «Отцы и дети». В этом году он открывал фестиваль «Белая вежа». И наш артист Михаил Ильич получил даже награду за лучшую мужскую роль в этом спектакле, сыграл Евгения Базарова. В этот спектакль стал результатом творческой лаборатории, которая проходила в прошлом году. К нам приехали три молодых режиссера из России, которые ставили разнообразные отрывки разных произведений, Из которых мы потом уже выбрали, с кем мы хотим продолжить сотрудничество. Наш выбор пал на режиссера по фамилии Щедрин. Долго выбирали, какую пьесу ставить. Выбор в итоге пал на «Отцов и детей». И он поставил этот спектакль в такой несколько авангардной стилистике, перенес действие в современность. Такой получился эксперимент. Мы также сотрудничали, например, с «Русскими сезонами» и с Министерством культуры Российской Федерации, естественно. В прошлом году, в декабре, у нас была премьера спектакля «Моцарт и Сальери» по Пушкину. Его ставил Денис Федоров, и он решил вот тоже вот такой современный авангардный взгляд на Пушкина показать. А также мы сотрудничаем с ГИТИСом, например, которые отправляют нам тоже своих сотрудников на постановки. Результатом этого сотрудничества тоже стал спектакль, который сейчас у нас в репертуаре. Это Островский «Правда хорошо, а счастье лучше». Его ставил режиссер Бехтерев. Русская классика, которую мы пытаемся дать ей новую жизнь, вдохнуть в классику. Своему 80-летию театр подготовил подарок как зрителям, так и самому коллективу. Это музей истории театра. Что в нем представлено? Да, мы занимались этим музеем последние несколько лет. Это большой проект. И с архивами города сотрудничали различными, чтобы доставать некоторые документы, например, которые относятся к основанию театра. Там можно будет увидеть абсолютно редкие вещи, как, например, афиши, которые во времена оккупации висели, или до оккупации висели на стене нашего театра, либо публиковались в газетах. Там можно увидеть как образцы костюмов из различных спектаклей исторических, так и фотозоны. Также есть макет театра, там, где можно рассмотреть, каким образом он менялся во время реконструкции. И там очень интересно сделанный макет, то, что оригинальное здание театра, оно цветное, а потом вот как призрачно стеклом сделан каркас здания, который на нынешний момент уже сделано. Поэтому можно увидеть, насколько театр стал больше. В данный момент одна из стен музея — это стена оригинального здания, вот самого первого, которое вот столетнее, которое еще киноклуб «Свит». Там обнажили часть этой кладки, чтобы можно было бы увидеть вот те самые кирпичи, которые были в самом начале. В нашем музее очень широкие разделы, которые посвящены истории театральной жизни в Бресте. А также там есть, например, полный список постановок, которые у нас были поставлены за все годы нашего существования. Есть отдельный стенд, посвященный истории Белой Вежи, на котором отмечены все-все-все страны, которые принимали у нас участие. Но, естественно, театр к юбилею также выпустит премьерный спектакль. Тимофей Зинович Ильевский, наш главный режиссер, готовит спектакль «Блэс и Мари». Это комедия, очень красочная. Мы надеемся, что наш зритель получит очень положительные эмоции, потому что нам бы хотелось, чтобы наш юбилей прошел на высокой ноте и запомнился именно веселыми эмоциями и радостью, которую театр может подарить нашему зрителю. Магілёў праз 3 дні будзе сустракаць гасцей і удзельнікаў 27 міжнароднага фестывалю анімацыйных фільмаў «Анімаёўка 2024», які пройдзе з 25 па 27 верасня. У конкурснай праграме адабраныя 62 стужкі з 21 краіны. Убачыць анімацыйныя фільмы, што ўдзельнічалі ў конкурснай праграме «Анімаёўкі» ў мінулым годзе, можна заўтра на Беларусь 3. Вашай увазе 10 мультфільмаў з розных краін, пачынаючы ад Беларусі і заканчваючы Індыяй. Ганна, давай пагуляем у асацыяцыі. Што ўзнікае ў думках, калі чуеш такі шэраг? Вясковая хата, новабудоўля, сабака валет, лячэнне пчоламі, вяселле. Фільм «Белыя росы». Сапраўды, сёлета кінастужцы Ігара Дабралюбава спаўняецца 40 гадоў, а ўсяму беларускаму кінематографу 100. Да гэтых юбілеяў новы драматычны тэатр падрыхтаваў на гэтым тыдні прэм'еру, на якую завітаў і наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Я ходил по белу свету, знался с умными людьми. Счастье есть и счастья нету, есть любовь и нет любви. Уж я к ней и так, и этак, со словами и без слов, обломал немало веток, наломал немало дров. Гэтая песня асацыюецца з фільмам «Белыя росы», спявае Мікалай Карачанцаў. А сёння яе можна пачуць у новым драматычным тэатры, дзе ставяць аднайменны спектакль. Зразумела, што пераўзысці стужку, якая ў свой час стала самай касавай у гісторыі кінастудыі «Беларусьфільм», знятую па сцэнарыі драматурга Алексея Дударова, немагчыма. Таму рэжысёрам Лізаветай Машковіч было вырашана зрабіць спектакль ностальгію ў форме чыткі кінасцэнарыя. Одна из руководителей сети кинотеатров пригласила меня в качестве режиссера сделать первый их проект «Киночитку». И она предложила материал «Белые росы». Вот мы взялись, я пригласила наших артистов из нашего театра нового драматического. И 2 года назад состоялась премьера этой киночитки. И после этого меня долго не отпускал этот материал, потому что я поняла, что очень много, скажем так, я закладывала из своей жизни. Меня, в принципе, поразил мир белых роз, этой душевности, этой теплоты, которая, наверное, присуща и моему поколению, потому что я помню, как это все происходило, когда ты живешь в деревне. Тема родины, тема любви. Такім чынам з чыткі вырас паўнавартасны спектакль. Тым больш, што ў арыгінальным кінасцэнарыі Дударава знайшліся месцы, якія не ўвайшлі ў стужку Ігара Дабралюбава, як, напрыклад, дыялог Мішкі Кісяля з Марусяй. Маруся закрыла глаза, сжалась, как будто ожидая, что на нее сейчас выльют ушат холодной воды. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Я люблю тебя. Васька сидел с дочкой на крыльце, ждал. Галюня уже спала, укутанная в одеяло. Посыпался клёкот аиста, скрипнула калитка. Мне кажется, что в нашем спектакле любовная линия и вот этот треугольник Маруся, Мишка, Киселя и Васька, это как-то даже больше выходит на первый план, нежели в кинофильме показано. Вот. И мы постарались это сделать тоже очень по-настоящему, очень такая получается, я не знаю, душещипательная история, потому что женщина метается между любовью как бы и долгом, и семьей, между своими какими-то чувствами и страстью к своему бывшему возлюбленному. Вот. Но мне кажется, что нам удалось это передать, показать. И я надеюсь, что зритель, который к нам придет, посмотрит это, может быть, что-то вспомнит у себя, какие-то пронзительные моменты в жизни. А может быть, кто-то сейчас переживает сложный какой-то выбор свой жизненный и примет наконец-таки решение, где ему лучше, где вот ему оставаться, где настоящая любовь. Нягледзячы на тое, што спектакль зроблены ў форме чыткі, ён аформлены мастаком Лідзіяй Малашенко ў стылі стужкі «Белыя росы». А дзякуючы свабоднаму прачытанню кінасцэнарыя, артысты ўвесь час пераўвасабляюцца, як Фёдар Пясецкі, які прымерыў на сябе нават вобраз сабакі. Это и валет, и парень тут, который бегает, устраивает все это мероприятие с домом, и при этом и Васька, и поэтому это такое должно быть очень быстрое переключение во всем этом. Какая-то такая игра. Вот читка задает эту игру. У кожнага з удзельнікаў спектакля свае асацыяцыі з фільмам «Белыя росы», якія яны ведаюць з дзяцінства. У дапамогу кадры з кінастужкі, якія з'яўляюцца на экране. Когда в первый раз увидел этот фильм, я еще, наверное, был подростком, поэтому, конечно, были, ну, как сказать, теплые чувства, понятно, то есть вроде бы это как комедия, смешные моменты есть очень, замечательная игра актеров, конечно же. Вот фильм, в принципе, я считаю, культовый, потому что его посмотрело не только мое поколение, но, наверное, гораздо больше людей. Но, понимаете, кажется мне, вот в чем парадокс этого фильма и вообще этого материала. Потому что вот как время прошло, уже немножко по-другому начинаешь его воспринимать. То есть на тот возраст, когда я впервые его увидел, ну, комедия, теплая, душевная, хорошая комедия. Ну, а сейчас происходит какое-то переосмысление, потому что даже вот как-то у нас на прогоне был зритель, и подошла женщина, ну, довольно-таки уже, наверное, вот моего возраста, и говорит: «Вы знаете, большое спасибо, я наконец-таки поняла, про что произведение «Белые росы». Арыгінальны рэжысёрскі ход Лізаветы Машковіч — перадаць эмацыйны стан артыстаў праз музычнае суправаджэнне, якое яны ствараюць з дапамогай прадметаў і інструментаў на сцэне. Я ходил по белу свету, знался с умными людьми. Счастье есть и счастья нету, есть любовь и нет любви. Уж я и так, и этак, со словами и без слов, обломал немало веток, наломал немало дров. Ну, конечно, идея и воплощение — это все Елизаветы, потому что она это в этом видела, а мы уже как исполнители, понимаете, делали просто то, что, как говорится, от нас зависело. Поэтому тут такая вещь, что что-то получилось, что-то нет, может быть, но я вам скажу, что где-то внутри все очень тепленько, хорошо, мы понимаем то, что мы делаем. Вот так вот. Хатнюю утульную атмасферу, якую стварылі артысты новага драматычнага тэатра, не хочацца пакідаць. Хіба толькі для таго, каб вярнуцца зноў, як гэта зробяць Алесь Мойскі і Максім Рагаўнёў спецыяльна для культурнага тыдня. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі фестывалямі, юбілеямі і прэм'ерамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, а мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.